Ульяніця лянок, ох, весела Івановна лянок, ох, серця лянок, моя радость і лянок, все бялюсенький кужанек. Ох, полола Ульяніця. У пятницу у Мінськім городским кадетским училище пройшла рекламная акция «Купляйте белорусские товары». Добрый день, поважаныя жанчыны. Добрый день, найлепшая гаспадыні. З нагодай важной вітаюць вас кадэты. Параіць мы хотели вам набыть вось гэта. Ільняны ручнік. Вырабнік айчынны, У складзе традыцыйны лён. вельмі прыгожы, практычны. І галоўнае, трывалы ён. І кошт здзіўляе даступнасцю сваёй. Посуд праціраць. Ці гасцей сустракаць. Ільняны ручнік, добры выручнік. Дапаможа кожнай гаспадыні. Стварыць настрой, утульнасць, чысціню. Купляйце ручнік гэты. Рэкамендуюць вам мінскія кадэты.